Прывітанне! У заданні А1 часта сустракаюцца складаныя словы. Гэта словы з дзвюх частак. Што з імі рабіць? Калі там можна ўставіць літару «э», трэба гэта зрабіць. Рэдкалессія. Ёсць слова «рэдкі», значыць і ў складаным слове «э» захоўваецца. Прэснаводны. Ёсць слова «прэсны», пішам «э». Шэра-пясчаны. Шэры, захоўваем «э». Цэнаўтварэнне. Цэны альбо цэнны, пішам «э». Дрэванасаджэнне. Дрэва, пакідаем «э» і гэтак далей. Канечне, вам могуць сустрэцца словы, у якіх «э» уставіць немагчыма. Добраахвотнік. Ён жа добры, а не дэбры. Скорасшывальнік. Скоры, а не скэры. Што рабіць з такімі словамі? Пра гэта вы даведаецеся з наступнага відэа.